Як одно ім'єнє нашає життя, що проходить хутко, минає, як сон. На землі, мой Боже, как Тебе любить, мою этой день. Для Твоих дверей стою я, Боже мой, и життя свое прагну перемянить. Тенью своих крылов Ты сховай меня, хоть на этой день. Так не важно, Пане, что чекає нас, об счастливым лёсе не буду просить. Благодару сердце, радость дай свою, хоть на этой день. Мария, як зорка, Ты ведешь меня, шлях до Иисуса освяти назавжди. Прагну отпочить им под Твоим плащом, хоть у этой день. Як одно ім'єнє нашає життя, що проходить хутко, минає, як сон. На землі, мой Боже, как Тебе любить, мою этой день. Для Твоих дверей стою я, Боже мой, где життя свое прагну перемянить. Тенью своих крылов Ты сховай меня, хоть на этой день. Так не важно, Пане, что чекає нас, об счастливым лёсе не буду просить. Благодару сердце, радость дай свою, хоть на этой день. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.
Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца, и едность Духа Святого нехай будут со всеми вами. И с Духом Твоим. Умилованы Божий народе, есть такие словы у Святым Писанні: «Няхай моя молитва узыйдзе да Цябе, як дым кадзіла». І калі распачыналі гэтую святую імшу з акаджэння алтара, то гэта вельмі добры сімвал, які варта сабе прыгадаць на пачатку эўхарыстычнай ахвяры, што тое, што спальваецца, узносіцца як гэты дым, пахучы, прыемны Богу ў неба. І, па сутнасці, прысвячаючы сваё жыццё Богу нават у маленькай ступені, нават прыходзячы ў нядзелю на эўхарыстыю, нават становячыся на калені, складваючы рукі ў малітве, мы спальваем сваё жыццё, а маглі б спальваць яго ў нечым іншым, і ўвесь свет спальвае сваё жыццё ў многіх іншых рэчах, але пытанне, які тады дым з гэтага атрымоўваецца, што тады ўзносіцца і куды. І таму давайце сёння прыгадаем сабе, што не толькі ахвяра, якая складаецца на гэтым алтары, але і мы, як ахвяра, хочам узносіцца да Бога ў сваіх думках, у сваіх сэрцах, у сваіх малітвах. Гэтую святую імшу я цэлебрую, молячыся за ўсю нашу парафію, за ўсіх, хто дае прыналежыць, гэта значыцца і за вас таксама, каб Бог даваў нам усе неабходныя ласкі, дары Духа Святога, неабходныя для збаўлення, радасці і супакою. На пачатку перапросім Пана за нашыя слабасці, грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вельми великая вина, тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Бога, А на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Теле великой хвалы Твоей. Пане Божа, володару небесный, Божа Ойче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Божа, баранку Божий, Сине Айца, я Тебя реш на себе грехи и свету, смилуйся над нами. Я Тебя реш на себе грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца, смилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Амен. Молимся.
Усемагутны Божа, наша моц и надея, мы, слабые люди, без Тебе ничего не можем. Выслухай наши молитвы и допоможи нам Твоей лаской, каб наша воля и наши учинки были сгодными с Твоими заповедями. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владает у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги Зыходу. У тыя дні. Дайшоўшы аж да Сінайскай пустыні, сыны Ізраіля разбілі лагер у пустыні, і лагер Ізраіля уладкаваўся там насупраць гары. Майсей узышоў да Бога і паклікаў яго пан з гары, кажучы: «Так скажаш дому Якуба і абвесціш сынам Ізраіля. Вы самі бачылі, што я зрабіў егіпцянам, і як насіў вас на арліных крылах, і прывёў вас да сябе. Цяпер, калі будзеце слухацца голасу майго і захоўваць запавет мой, то станеце маёй уласнасцю сярод усіх народаў, бо мая уся зямля. І вы будзеце для мяне валадарствам святароў і народам святым». Гэта Слова Божае. Мы Яго народ, и овечки Ягоной паствы. Мы Яго народ, и овечки Ягоной паствы. Ускликай Пану вся земля, с радостью служите Пану, станьте перед Его обличьем с радостным спевом. Мы Его народ, и овечки Ягоной паствы. Ведайте, что Пан есть Богом, и Он створил нас, и мы Ягония, мы Яго народ, и овечки Ягоной паствы. Мы Яго народ, и овечки Ягоной паствы. Бо Пан есть добрый, навеки Ягоная милосердность и верность Яго с поколения в поколение. Мы Яго народ, и овечки Ягоной паствы. Читання з послання святого апостола Павла до рымлянаў. Браты, калі мы былі яшчэ слабымі, Христус у вызначаны час памёр за бязбожных. Бо наўрад ці нехта памрэ за праведніка. Можа, за добрага чалавека нехта і адважыцца памерці. Бог даказвае сваю любоў да нас тым, што Христус памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Тым больш цяпер, апраўданыя Яго крывёй, мы будзем збаўленыя праз Яго ад гневу. Бо калі, будучы ворагамі, мы паядналіся з Богам праз смерць Яго Сына, то, паяднаўшыся, мы тым больш збавімся праз Яго жыццё. І не толькі гэта, але і ганарымся ў Богу праз Пана нашага Езуса Хрыста, дзякуючы якому мы атрымалі цяпер паяднанне. Гэта Слова Божае.
Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Наблизилось владарство Божие, кажа Пан. Кайтеся и верьте в Евангелие. Аллилуйя! Аллилуйя! Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час, убачыўшы натоўпы людзей, Езус злітаваўся над імі, бо яны былі знясіленыя і пакінутыя, як авечкі без пастыра. Тады ён сказаў вучням сваім: «Жніво сапраўды вялікае, ды і работнікаў мала. Таму прасіце гаспадара жніва, каб паслаў работнікаў на жніво сваё». Паклікаўшы 12 вучняў сваіх, ён даў ім уладу выганяць нячыстых духаў і лячыць усялякую хваробу і усялякую немач. Імёны ж 12 апосталаў такія. Першы Сымон, называны Пятром, і Андрэй, брат яго, Якуб Забэдэяў і Ян, брат ягоны, Філіп і Барталамей, Тамаш і мытнік Мацвей, Якуб Алфеяў і Тадэвуш, Сымон Кананеец і Юда Іскарыёт, які і выдаў яго. Гэтых 12 паслаў Езус, наказваючы ім: «На шлях язычнікаў не ўзыходзьце, і ў гарады самарыйскія не ўваходзьце, але перадусім ідзіце да загубленых авечак з дому Ізраіля. Ідзіце і абвяшчайце, кажучы, наблізілася валадарства нябеснае. Хворых аздараўляйце, мёртвых уваскрашайце, пракажоных ачышчайце, злых духаў выганяйце, задарма атрымалі, задарма давайце». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Асабліва тыя, хто мае дачыненне з гітарай, ведае, што такое медыятар. Медыятар – гэта прылада, невялікая вось такая пластыкавая ці металічная, якая з'яўляецца пасрэднікам вось паміж пальцамі і струнамі, каб не біць па струнах пальцамі, але граць вось гэтым медыятарам. І чаму вось гэта кажу, што мы ведаем гэтае слова, але хачу прыгадаць, што была ў мінулым веку напісана энцыкліка, папскі дакумент адным з папаў, якая называлася «Медыятор Деі», «Божы медыятар». І гаворка ішла зусім не пра музычную тэрміналогію, але пра Езуса Хрыста, якога папа называе ўслед за навукай касцёла гэтым медыятарам, гэтым пасрэднікам Божым. Той, які паяднаў неба і зямлю, Божае і чалавечае. Той, які сапраўды злучыў гэта ўсё ў сабе. І вось чаму пра гэта ўзгадваю? Таму што сёння Божае Слова нам паказвае ва ўсіх трох чытаннях, якое мы чуем, Божыя медыятары. Што Бог ва ўсёй гісторыі збаўлення, у старым запавеце, у новым запавеце пастаянна хацеў гаварыць чалавеку праз пасрэднікаў. Былі паасобныя людзі, якіх Бог выбіраў і непасрэдна да іх звяртаўся, але вельмі часта, калі пасылаў да народу, паўсюднага ізраільскага народу, для нейкай місіі кагосьці, то ён выбіраў яго, рыхтаваў яго і казаў: «А цяпер ідзі
і перадай гэтаму народу, гэтым людзям мае словы. І таму вось сёння запрашаю вас паразважаць аб тым, што для Бога характэрна было не ісці тым шляхам, які некаторыя пратэстанцкія дэнамінацыі сёння выбіраюць, кажучы, а навошта мне нейкія пасрэднікі, мне Бог і так непасрэдна кажа ў малітве ўсё, што мне трэба ведаць. Вось я памаліўся, Бог мне сказаў, і ўсё, я ўжо ўсё ведаю, я пайду і буду рабіць. Але бачым, калі чытаем Святое Пісанне, што гэта не характэрна для Бога. Калі паглядзім сёння на першае чытанне, то чуем пра Маісея, які становіцца насупраць гары, і пан да Маісея кажа з гары так, што перадай гэтаму народу тое і тое, але ўзгадайце хоць бы гісторыю Маісея. Гэта чалавек, які паводле Святога Пісання спачатку 40 гадоў рос разам з фараонам. 40 гадоў у вышэйшым арыстакратычным грамадстве ў свеце, які вучыўся і этыкету, і ведам, і ведаем, што старажытныя егіпцяне валодалі многімі ведамі пра архітэктуру, астраномію, пра многія іншыя навукі. Гэта быў вельмі адукаваны чалавек, які вырас і сапраўды быў так падрыхтаваны. Пасля гісторыя кажа, што ён 40 гадоў быў пастарам у пустыні, калі ўцёк ад фараона. Яшчэ 40 гадоў чалавек вучыўся таму, чаму мы вучымся ў простасці жыцця. Нават калі чалавек проста працуе на сваёй зямлі, клапоціцца пра свае статкі, ён набірае поўнай такой жыццёвай мудрасці. Нават калі, можа быць, памятаеце некаторых з нашых продкаў, якія не заканчвалі універсітэтаў, але тым не менш пелі вось гэтую мудрасць. І вось Маісей мае мудрасць зямную, мае мудрасць такую зямлі жыцейскую. І толькі тады Бог 80-гадовага Маісея кліча і кажа, а цяпер ідзі да гэтага народа і скажы, што я цябе паслаў і здзейсні тыя справы, да якіх цябе прызначыў. І вось я параўноўваю гэтыя 80 гадоў вучобы да сваіх гадоў, колькі я тут на свеце пражыў, і столькі, сколькі я павучыўся, і столькі, сколькі я папрацаваў нават па-за касцёлам, но тут ні ў якае параўнанне не ідзе. І далей, зноў жа, у Евангелі чуем імёны апосталаў, якіх Езус выбірае, пасылае да пэўнай місіі. Гэтыя апосталы, можа быць, не столькі гадоў вучыліся, але 3 гады, ходзячы за Хрыстом, яны пастаянна спасцігаюць навуку Хрыста. Езус фарміруе ў іх пэўны тып мышлення, пэўны погляд на жыццё, адносіны з Богам. І вельмі інтэнсіўна. Гэта такі курс маладога байца, які сапраўды дае ім неверагодны момант, што пасля ўваскрасення Езуса Хрыста яны маюць здольнасць, яны ведаюць, што ім рабіць, яны ведаюць, як рабіць, яны не маюць сумненняў, і Бог пасылае іх і да ізраэлітаў, і да ўсіх іншых. І зноў жа, ужо пасланне святога Паўла да рымлянаў, другое чытанне, кажа нам, што Хрыстус, калі мы былі яшчэ слабымі, у вызначаны час памёр за нас, і становіцца вось тым, хто нас апраўдвае, хто нас паядноўвае, што Бог пасылае да нас Хрыста, каб ён стаў гэтым пасрэднікам, гэтым медыятарам. Чаму пра ўсё гэта кажу? Пра тое, каб падкрэсліць тое, што, па-першае, сёння, мне здаецца, гэтае слова нас кліча да таго, каб таксама быць тымі, хто удзельнічае у справе паклікання Божага. Хто моліцца аб пакліканнях не толькі тады, калі касцёл запрашае нас маліцца. Не толькі тады, калі выпадкова малітва аб пакліканнях трапіць нам на вочы, але сапраўдная малітва, яна ўзнікае з сапраўднай патрэбы, з сапраўдных пачуццяў, з вельмі глыбокага перажывання нашага сэрца, калі мы адчуваем, што не хапае святых пастыраў. Нам не хапае пасрэднікаў, якія могуць, Божа, нам тваё слова тлумачыць так, каб мы яго зразумелі. Я не кажу, што вы не разумееце. Вы, думаю, чытаючы Божае слова, перажываючы сваё жыццё простае, вельмі шмат момантаў для сябе адкрываеце адносна таго, які Бог, як ён вас узлюбіў. Але гэтыя веды, яны адкрываюцца толькі да пэўнай ступені. Далей Бог пасылае сваіх пасрэднікаў, не асаблівых нейкіх супергерояў, але часам вельмі простых людзей, якім дае проста сваю ласку, каб яны не сваёй здольнасцю, але моцаю Божаю адкрывалі далей гэтую праўду яшчэ на новых гарызонтах. Той самы Маісей, пра якога мы ўзгадвалі, паміма ўсяго іншага, некаторыя даследчыкі Святога Пісання кажуць, што ён быў заікай. Не ўмеў вельмі добра прамаўляць, і Бог кажа, вось ты будзеш ад майго імя выступаць, а Аарон, твой брат, які не мае гэтых вось праблемаў з мовай, ён будзе за цябе гаварыць.
Я часам са сваёй картавасцю таксама так усміхаюся адносна гэтага, што Божа не мог паклікаць кагосьці больш яснамоўнага. Але таямніца паклікання гэта штосьці, у чым кожны мае ўдзел і кожны з нас пакліканы да таго, што чуем у Евангеліі: прасіце гаспадара жніва, каб паслаў работнікаў на жніво сваё. Не будзьце абыякавымі да гэтага. Будзьце тымі, хто прагне ўсімі сіламі, каб Бог зрабіў яшчэ больш яснай сваю прысутнасць паміж намі, каб гэтыя медыятары былі тымі, хто сапраўды святы, хто сапраўды мае гэтую мудрасць Божую, хто сапраўды можа адкрыць праз таямніцы Духа Святога нам праўду пра Божую любоў. І гэта першы момант, які, мне здаецца, вельмі важна сабе сёння падкрэсліць і спытацца сабе ў такім рахунку сумлення, колькі я малюся аб пакліканнях, колькі я малюся за пакліканых. Ці не падыходжу да гэтага толькі як да інструмента, што калі мне патрэбен нейкі сакрамент, я прыйду, скарыстаюся і пайду і забудуся на вось гэты момант. Мне здаецца, што яшчэ некалькі дзесяцігоддзяў назад, калі гэтых пакліканняў было значна менш, то гэтая малітва была больш сапраўднай, больш праўдзівай. Калі многія людзі бачылі, што яны не могуць проста скарыстацца з сакраменту, і тады была вось гэтая патрэба прасіць гаспадара жніва, цяпер гэтая патрэба крыху занікла, таму што нават у маладзечна, колькі нас тут святароў, тут 5 братоў, у суседнім касцёле 2. Вось гэта сапраўды багацце, але тым не менш не ў колькасці справа, а ў вось гэтым дзеянні Бога праз нас, у тым, наколькі мы можам абвяшчаць вам сапраўды Божае Слова. І бяда нам, калі хочам абвяшчаць штосьці сваё. Бяда усім, кожнаму, не толькі святару, але хрысціяніну, які кажа: мне здаецца, што Бог кажа гэта, я зараз гэта ж перадам усім іншым, таму што Святое Пісанне кажа, што тыя прарокі, якія гавораць ад майго імя, але не тое, што я ім загадаў, яны смерцю памруць. Гэта сапраўды вялікая адказнасць, распазнаванне волі Божай і перажыванне гэтага ў такім духу боязі Божай, каб сапраўды з трымценнем прамаўляць ад імя Бога, калі я распазнаў яго волю ў сваім жыцці. Другі момант, пра які сёння хацеў сказаць, а ўсяго іх будзе 3, калі што, так што не перажывайце, доўга не будзе. Другі момант — гэта тое, што сёння Бог часта паўтарае пра вось гэтых згубленых авечак з дому Ізраіля, да якіх Бог хоча паслаць сваіх вучняў, тых, каго пасылае, каго рыхтуе. І таксама з другога чытання тое, што мы, вось Хрыстус памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Вельмі часта нам хочацца, і ў касцёла была такая спакуса, каб калі ўжо абвяшчаць Слова Божае, то толькі тым, хто захоча нас слухаць. І з язычнікамі было прасцей, таму што язычнікі вельмі часта былі адкрытыя на нешта новае, на тое, што яны маюць надзею. Цяжка падысці да таго, на кім мы ўжо паставілі крыж, хто ведаў нібыта шляхі Пана, хто хадзіў за ім, але пасля сказаў сабе: я ўжо ўсё ведаю пра касцёл, пра Бога, пра гэтыя адносіны, нічога новага не даведаюся, і таму мне тут нічога не патрэбна. Ёсць нават людзі, якія спазнаюць Бога вельмі глыбока ў касцёле, а пасля адыходзяць з яго, кажучы: а я вось чагосьці свайго нейкай ізюмінкі не знайшоў. І вось да гэтых людзей сёння Бог кажа: прамаўляйце да іх, ідзіце да іх. Яны будуць мець такое вось ужо супрацьпастаўленне да вас, таму што будуць вешаць на вас ярлыкі, але ўсё роўна не адварочвайцеся ад іх, ўсё роўна не пакідайце іх. Все роўна маліцеся за іх і абвяшчайце ім гэтую праўду аб жыцці. І сёння Бог паказвае, што нема хіба што тых людзей, для якіх надзеі нема, хіба што тыя людзі самі закрылі сябе на надзею. А пакуль мы гэтага не ведаем, варта у справе новай евангелізацыі абвяшчаць Хрыста нават тым, хто лічыць, што ён ужо добра ведае Хрыста. Зноў і зноў, будучы не экспертам ад тэалогіі, ад багаслоўя, але сведкам той любові, якую ён аб'явіў нам. І апошняя, трэцяя рэч мяне вельмі кранула, што у Святым Пісанні вельмі шмат імёнаў, і сёння асабліва. Імёны ўсіх 12 апосталаў, Маісея мы ведаем па імені, і здаецца, што гэта з-за таго, што яны такія значныя постаці, але іх імёны ўжываюцца яшчэ у Божым Слове, яшчэ перад тым, як яны штосьці зарабілі, проста калі Бог іх рыхтаваў. І мне здаецца, гэта таксама важна ў адносінах з тымі, каго Бог паставіў
у пакоры быць вашымі пастарамі, каб ведаць іх па імені не ў тым значэнні, каб проста паспартныя дадзеныя іх ведаць. Але ведаць кагосьці па імені ў біблейскай тэрміналогіі гэта значыцца мець над кімсьці пэўную ўладу, ведаць яго дасканальна, ведаць яго сэрца. І вельмі часта, калі мы зноў жа падыходзім адзін да аднаго інструментальна, мы як пастары да вас, вы як да нас, то калі гэта толькі вось такое фармальнае, то гэтыя адносіны могуць стаць тым, што мы не ведаем адзін аднаго, не ведаем жыцця адно аднаго. Што вось гэтыя адносіны, калі становяцца фармальнымі, мы пачынаем шукаць жыцця дзесьці у іншых месцах. І таму гэта сённяшнія словы, веданне па імені, это таксама запрашэнне да таго, каб ведаць гісторыю жыцця адзін аднаго і суперажываючы разам ісці да валадарства Божага. Таму што разам з кімсьці ў еднасці, ці праз жыццё ў сям'і, ці ў нейкім пакліканні, мы можам ісці толькі, калі нас вядзе адна мэта. Калі ідзем адным шляхам, якім ёсць Езус Хрыстус, як Ён сам сябе называе дарогаю, праўдаю і жыццём. І таму, калі сёння бачыце часам праз свае грахі, праз свае адносіны, праз сітуацыю свайго жыцця, што вы дзесьці адчуваеце сябе далёка ад Бога, што ёсць паміж намі гэтая пропасць, памятайце, што Бог дае і самага галоўнага медыятара, якім ёсць Езус Хрыстус, і ў ім, і толькі ў ім. Ніколі па-за ім, таксама гэтых медыятараў больш скромных, якімі з'яўляюцца і інстытуцыя касцёла, святары, біскупы. Каб усё гэта таксама, па-першае, маліцца за гэтую рэчаіснасць, каб яна была святой у касцёле, гэтая людская, а па-другое, каб з даверам таксама ісці за тым, чаму вучыць нас святы касцёл, ведучы нас да збаўлення і валадарства Божага. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі векамі, Бога святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, адзінароднага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба ад Духа Святого в Деве Марии і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і прыйшоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарства не будзе канца. Веру у Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Вера ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл. Вызнай у адзіны хрост і адпушчэнне грахоў, і чакай воскрешэння памерлых і жыцця вечнага на будучым свеце. Сын Божы, Езус Христос, перамог зло, калі добраахвотна прыняў цярпенне на крыжы. Мы таксама карыстаемся плёнам Христовай перамогі і ласкамі Яго воскресення. Праз Яго заступніцтва ўзнясём супольныя малітвы да нашага Айца ў небе. Молімся за ўсю супольнасць касцёла, каб яна няспынна ўзрастала ў адзінстве веры і любові. Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, каб яны былі мужнымі вызнаўцамі веры. Цябе просім.
Молімся за вязняў, каб, атрымаўшы свабоду, яны маглі распачаць годнае жыццё і мець належную падтрымку з боку грамадства. Цябе просім. Молімся за тых, хто вымушаны працаваць у нядзелю, каб яны выконвалі сваю працу ў духу пакорнага служэння грамадству. Цябе просім. Молімся за тых, хто церпіць за граху, каб яны паверылі, што міласэрны Хрыстус з любоўю чакае іх у сакраменце пакаяння. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай для Паўла, Рэгіны і Паўла. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб наша вера ў Хрыста была крыніцаю еднасці ў нашых сем'ях і ў нашым асяроддзі. Цябе просім. Боже, Ты так полюбіў свет, што спаслаў свайго Сына, каб Ён збавіў нас. Выслухай пакорныя малітвы Твайго народу і адай усіх людзей Тваімі шчодрымі ласкамі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Святая кровь, Ой, бережение Твое святое тело, Ой, стражение Твоя святая кровь, Ой, бережение Твое святое тело. Иисус Христе, будь со мной. Иисус Христе, веди меня. Ой, стражи меня, Твоя святая кровь, Ой, бережи меня, Твое святое тело, Ой, стражи меня, Твоя святая кровь, Ой, бережи меня, Твое святое тело. Иисус Христе, будь со мной. Иисус Христе, веди меня. Ой, стражи меня, Твоя святая кровь, Ой, бережи меня, Твое святое тело, Ой, стражи меня, Твоя святая кровь, Ой, бережи меня, Твое святое тело. Иисус Христе, будь со мной. Иисус Христе, веди меня. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Боже наш Ойче, Ты умацовываешь нас хлебом и вином, и у их даешь нам сакрамент, что нас обновляет. Учини, каб мы заўсёды черпали з Его силы для души и тела. Праз Христа Пана нашага.
Amen. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва. Слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў для сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Тройцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывою святыняю Духа Святога, дзеля хвалы Тваёй бязмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Францішко,
святым Францішкам, святым Піом і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся да Отца Небесного, як нас навучив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, подари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не рад, каб Ты увайшоў у мяне, але скажы толькі слово, і будзе аздарowlена душа моя.
Он стался для всех нас, такі малий, як гостий хліб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скорися перед Ним, пред Господом твоим, а Он подымет тебе, да решти все отдай, как цалком нас принял, то нам всього тебе дає. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Будь похваленный, будь прославленный, будь похваленный, будь прославленный, будь похваленный, будь прославленный, будь похваленный, будь прославленный, будь похваленный на небе, на земле будь прославленный, будь похваленный в святыне той. Єзу, Єзу, прославлений будь. Будь похваленный на небе, на земле будь прославленный, будь похваленный в святыне той. Єзу, Єзу, прославлений
Помолимся. Боже наш Ойче, святая коммуния, якую мы приняли, означає єднання верных у Тебе. Учини, каб яна падтрымлівала адзінства ў Твоім касцёле, праз Христа Пана нашага. Амен. Дякую за супольную молитву. Присядьте ненадолго, послухайте объявы парафіяльныя. Па-першае, шчыры дзякуй кожнаму і кожнай з вас за кожны ваш удзел, малітву, ахвяру ў жыцці парафіі, супольнасці, за прыбіранне касцёла на мінулым тыдні. За кожнае дабро няхай вас узнагародзіць добры Бог і наш Пан Езус Христос. Вялікую удзячнасць усім парафіянам выказвае ксёндз Артур Ляшнеўскі, які на мінулым тыдні збіраў ахвяраванні, прапаведаваў нас Божае Слова, прасіў дапамогі ў справе рамонту святыні ў Жупранах. Дзякуючы вашай зычлівасці ўдалося назбіраць на гэтую мэту 6320 рублёў. Трывае месяц чэрвень, асаблівы месяц прысвечаны сэрцу Езуса, таму ў кожны дзень у 17:30 запрашаем на чэрвеньскія набажэнствы. На гэтым тыдні адзначаем у сераду 17 чэрвеня ўспамін святога брата Альберта, законніка, а ў наступную нядзелю, вельмі важна, 21 чэрвеня у 14:00 у гарадку будзе адпустовая урачыстасць нараджэння святога Яна Хрысціцеля. Святая імша будзе на месцы старога касцёла. Там вось дзе гэтая пляцоўка была адноўлена. Таму, калі хтосьці хацеў бы, меў бы жаданне і магчымасць, сардэчна запрашаем. Ужо хутка адбудзецца пілігрымка «Маладзечна Буцлаў» з 29 чэрвеня па 3 ліпеня. Яшчэ можна запісацца альбо на сайце парафіі, альбо ў сакрыстыі. І ў сувязі з арганізацыяй пілігрымкі некалькі аб'яваў. Па-першае, калі хтосьці мае магчымасць падзяліцца з пілігрымамі пэўнымі прадуктамі харчавання, бульбай, тушонкай, закаткамі, агароднінай, крупамі, то можна звяртацца да братоў у любы час, і гэта было б значнай дапамогай з вашага боку ў справе арганізацыі. Другое, паколькі шмат пілігрымаў далучыцца з іншых мясцовасцяў, а нават з іншых краінаў, то традыцыйна звяртаемся з просьбай аб магчымасці прыняць на начлег гасцей у ноч з 28 на 29 чэрвеня, а некаторых яшчэ і нават раней, з 27 на 28. Тыя, хто хацеў бы, хто мог бы, могуць альбо запісацца ў закрыстыі, альбо непасрэдна з пробашчам, з братам Владзіславам скантактавацца. Трэцяе, гэта што кожны парафіянін можа скласці свае малітоўныя інтэнцыі, нават калі ён не ідзе першую пілігрымку, і ў гэтых інтэнцыях пілігрымы будуць маліцца на шляху да Маці Божай. Пакінуць іх можна ў шклянцы пры выхадзе з касцёла альбо праз адпаведную спасылку ў нашых сацыяльных сетках. Ёсць магчымасць паехаць на Буцлаўскі фэст і аўтобусам. Выезд у суботу 4 ліпеня, а 8 раніцы з паркоўкі каля гіпермаркета «Светафор». Кошт 22 рублі, запіс у парафіяльнай краме. Гэта тут. Радасная навіна у нас учора адбылася, і сёння яшчэ радуемся, і далей будзем радавацца, што учора ў суботу 13 чэрвеня у катэдральным саборы ў Таліне святарскія пасвячэнні прыняў наш парафіянін, вось які адсюль паходзіць, сям'я якога тут жыве. Это д'якан Кірыл Арлёнак. Учора стаў святаром, і таму дзякуем Богу за дар яго паклікання і просім атуліць малітвай і яго родных. Гэта усе аб'явы на дадзены час. Ведаю, што не ўсіх паспеў паспавядаць перад імшой, таму калі хтосьці тэрмінова сёння хацеў бы скарыстацца яшчэ споведзю, то адразу пасля імшы прыйду, сяду там і буду цярпліва служыць вам чым магу. На гэты тыдзень, на вашае жыццё прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святые Арханёле Михале,
Тебе призываем, Абба, Отче, Абба, Отче, Абба, Отче, Абба, Отче. Бог кожний день поміж нами, шлях у житті освятляє, костьол ягоное тело, нас духом своим я